Тое, што не ўсе ўсведамляюць рэаліі цяперашняй Беларусі, добра відаць з некаторых каментароў. Хтосьці штосьці дрэннае пісаў, да чагосьці заклікаў, што за ўтліт інфармацыі ідзе, навошта людзей бударажыць. Не наводзьце паніку, мы ўсе сумленныя і нармальныя людзі. Проста хтосьці, як заўсёды, недзе нешта пачуў і не зразумеў. І панеслася. Што за народ? У нас у чаце няма ніякіх СМС, прыкрываючы накіраванасці. Прадукты, перадачы і пасылкі, доўгатэрміновыя спатканні, кароткатэрміновыя спатканні, упакоўка. Што тут такога? Звычайны чат папраўчай калоніі. Напярэдадні стала вядома, што КДБ прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем найбуйнейшы сярод родзічаў палітвязняў тэлеграм-чат СІЗО номер 1 «Калядзічы». Да таго ж экстрэмісцкі статус атрымалі амаль усе чаты і суполкі калоніяў і СІЗА Беларусі. Гэта 10 тэлеграм-чатаў, 9 вайбер-чатаў і 3 суполкі ў кантакце. Колькасць іх удзельнікаў вагаецца ад сотняў да тысячаў. У гэтых чатах у пераважнай большасці прысутнічаюць людзі, чые родныя сядзяць за кратамі не па палітычных артыкулах, а па абсалютна бытавых. І таму гэта кажа пра тое, што так, на Беларусь рэжым беларускі, ён менавіта баіцца любой некантраляванай самаарганізацыі грамадства, нават па такіх тэхнічных пытаннях. Першапачаткова КДБ не падаў назваў прызнаных экстрэмісцкімі тэлеграм-чатаў, а толькі іх ID. Без адмысловых ведаў карыстальнікі маглі нават не зразумець, што яны удзельнікі экстрэмісцкага фармавання. За што пагражае да 7 гадоў зняволення разам са штрафамі. Цяпер адвакат Дзмітрый Лепрэтар рэкамендуе сваякам вязняў шукаць ці ствараць нейкія іншыя каналы камунікацыі. Некаторыя з чатаў ужо выдаленыя, іншыя пакуль функцыянуюць. Старшыня праваабарончага цэнтру «Вясна», лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, былы палітвязень Алесь Бяляцкі ўжо зараз з намі у студыі Белсат. Сардэчна вас вітаем, вельмі цешымся, што вы побач. Добрый Добрый вечер. день, это добрый вечер. Спадар Алесь, калі браць увогуле вось навіны, якія мы паказваем, апошнія вось ужо 5,5 гадоў штодня мы гаворым пра рэпрэсіі, пра парушэнні масавыя правоў чалавека на тэрыторыі нашай краіны. Сёння інфармацыя пра тое, што рэжым прызнаў экстрэмісцкімі чаты сваякоў зняволеных. Што гэта? Нейкі разлік з боку тых, хто утрымоўвае ўладу, ці гэта праява нейкага садызму? Ну, гэта запущены механізмы, якія рэпрэсіўныя механізмы, якія былі накіраваны найперш на актывістаў. Вось, паступова гэтае кола рэпрэсій распаўсюджваецца. Вось оно ўжо пачало уцягваць у сябе такія, здавалася б, зусім не палітычныя, як насамрэч і ёсць, аб'яднанні людзей, інфармацыйныя пляцоўкі, на якіх людзі абменьваюцца інфармацыяй. Я добра ведаю, што такія гэтыя чаты, бо і ў гарадской калоніі таксама быў чат сваякоў зняволеных, дзе яны абменьваліся вельмі бытавымі рэчамі. Калі прыём, што перадаваць, як лепей туды дабрацца да калоніі, самыя элементарныя рэчы, яны важныя для сваякоў зняволеных звычайных, і раптам вот іх зрабілі экстрэмісцкімі. Ну, што там можа быць наступнае, можна толькі здагадвацца. Ці гэта будуць чаты там школы, ці чаты там пад'ездаў, якія там ёсць. Ну, дваравыя чаты ўжо даўно прызнаны экстрэмісцкімі. Так. Ну, ЖКХовскія чаты, там, што это можа быць такое? Ну, відавочна, што КДБ, спецслужбы, хутчэй за ўсё, якія робяць маніторынг гэтых чатаў, яны ў прынцыпе не дазваляюць зараз аб'ядноўвацца людзям па любым прынцыпе. І вось ёсць такая група людзей, якія знаходзяцца там у бядотным становішчы, якія, можа быць, где-то что-то там ставіцца з насцярогай да ўладаў, хаця ніяк это не праяўляецца, бо это вельмі такія пабытовыя чаты. Но тым не менш все роўна гэтыя пляцоўкі, яны громяцца, і людзі трапляюць у экстрэмізм, і само паняцце экстрэмізма ў Беларусі, оно становіцца ўсё шырэй і шырэй. Всё большая колькасць людзей становіцца патэнцыйнымі экстрэмістамі. Фактычна улады спрабуюць адасобіць людзей, зрабіць так, каб яны як мага менш мелі кантактаў паміж сабой, у прынцыпе, ствараючы сітуацыю поўнага кантроля над грамадствам. Ну, гэта характэрна ўрэшце для любога таталітарнага ці аўтарытарнага грамадства. Спадар Алесь, але паўстае пытанне рэакцыі таксама людзей, калі яны абсалютна наіўна кажуць пра тое, што мы ж нічога не зрабілі. Ці Ёсць нейкі шанец, каб грамадства агулам зразумела, што знайсці ворага рэжыму дастаткова проста вызначыць, што сёння будзеш ты, а не для таго, каб ты штосьці зрабіў. Прычым гэта тычыцца не толькі вось сітуацыі, калі гэтыя чаты СІЗА і калоній прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, але і сітуацыі, калі чалавек іншым шляхам застаецца, напрыклад, в Беларусі, спрабуе штосьці зрабіць, гэта не важна, гэта можа быць для культуры і гэтак далей, ён кажа: «Я ж нічога такога не раблю, мяне дакладна не возьмуць». Вось ці што мае адбыцца ў грамадстве, каб усё ж такі вот эту пагрозу адчуў кожны? Ну, урэшце рэшт, такія, здавалася б, нерацыянальныя рэпрэсіі там ці удары па шырокай супольнасці людзей, яны ствараюць пачуццё страху ў грамадстве, напружанасці, непэўнасці такой, што будзе, што можна рабіць, што нельга рабіць. Это тое, што дабіваецца любая вот такая аўтарытарная сістэма. Калі любы чалавек не ведае, што з ім можа здарыцца заўтра. Вось. У нашай сітуацыі тут можна прыгадаць толькі сталінскія часы, калі таксама вось ствараўся такі кіруемы хаос, здавалася, калі незразумела, хто патрапіць пад рэпрэсіі, як это все будзе адбывацца. Ну, штось падобнае, толькі ўжо на іншым вітку гісторыі, зараз спрабуе аднавіць беларускі рэжым. Разам з тым, вось вы згадалі сталінскі час, раней таксама гаварылі, што не было такіх рэпрэсіяў у нашай краіне ад часоў Сталіна. Але ў часы Сталіна людзі, беларусы, былі ў такой сітуацыі, што, ну, не мелі магчымасці нічога змяніць. Ці тое, што цяпер адбываецца ў Беларусі ўнутры краіны, таксама настолькі заціснутая сістэма, што толькі знешні свет можа неяк нам дапамагчы? Ну, гісторыя звычайна не паўтараецца, она часам падобна вельмі, всякие турма то ж самае, там сидзеў у 11-м годзе, праз 10 год зноў прыйшоў, здаецца, дэжавю, але ўсё роўна ўжо все по-рознаму. Тое самае з гісторыяй. Вось. І насамрэч, ну, мабыць, не зусім карэктна параўноўваць тыя рэпрэсіі 30-х гадоў, калі там людзі гінулі дзесяткамі, сотнямі тысяч, і сённяшнія рэпрэсіі, але тым не менш для сённяшняга ўзроўня, цывілізацыйнага ўзроўня развіцця Еўропы, Беларусь з'яўляецца часткай Еўропы, і гэта нонсенс, гэта выклікае вот вялікае абурэнне, таму што насамрэч, ну, такога нідзе няма, як у нас у Беларусі, на ўсім еўрапейскім кантыненце. Вось. І ну, якое тут трошка згубіў. Тут хутчэй пытанне пра тое, што калі настолькі цяжкія ўмовы ў нашай краіне, то як людзі ўвогуле могуць змагацца за свае натуральныя правы? Ну, я вёў да таго гаворку, што ну, сітуацыя ўсё ж такі непаўтаральная. У нас зараз ёсць значна больш магчымасці ўплываць на беларускае грамадства з-за мяжы, вось, і дзякуючы вашай тэлевізіі, дзякуючы іншым всемагчымым сродкам інфармацыі, соцсеткам там і гэтак далей, якія яшчэ працуюць на Беларусь. І ўрэшце самаму стану беларускага грамадства, якое значна больш адукаванае і значна больш праеўрапейскае, чым гэта было там ва ўсе ранейшыя часы. Вось чаму і б'юць зараз этой рэпрэсіі, працягваюцца на працягу гэтых гадоў, таму што улады спрабуюць утаймаваць гэтую стыхію, якая яўна варожая да іх, іх не ўспрымаюць рэальна як законную ўладу на Беларусі. Вось, і гэтыя рэпрэсіі з'яўляюцца адзіным сродкам для захавання беларускай улады на сённяшні дзень, інакш бы этой улады ўжо давно не было, таму што любыя выбары больш-менш справядлівыя прывялі б да змены гэтай улады. Спадар Алесь, вы кажаце пра тое, што можам уплываць, у прыватнасці праз тэлебачанне. Калі ж згадваць савецкія часы, то там было радыё. Таксама можна было ўплываць і даносіць інфармацыю, так як мы цяпер робім з дапамогай тэлебачання. Але наколькі агулам вы можаце ацаніць той уплыў, які здольны зрабіць на грамадства ўсё, што знаходзіцца за мяжой цяпер? Гэта і медыа незалежныя, гэта і палітычныя сілы, гэта і праваабаронцы, а таксама недзяржаўныя арганізацыі, якія таксама былі вымушаныя з'ехаць з Беларусі. Вось гэты ўплыў, ці не існуем мы проста па розныя бакі мяжы, і на гэтым кропка? Не, я так перакананы, што гэта не так. Па-першае, я сам, як быў яшчэ школьнікам, выхаваўся фактычна на Радыё Свабодзе, на «Голасе Амерыкі», вось, і на BBC. Вось, і мы это все слухали, там гэтыя глушылкі, бегалі з ВЭФам туды-сюды, лавілі гэтыя хвалі, вось тады это так было. Вось, і тады быў уплыў, але зараз значна больш. Значна больш, я это ведаю дакладна, таму што кантактаваў там сотнямі зняволеных в калоніі і ведаю, што все больш-менш беларусы, якія больш-менш нечым цікавяцца, маюць выхад на незалежныя каналы, тэлеграм-каналы ці нейкія іншыя каналы інфармацыі, якія вось даюць эту інфармацыю. Зразумела, што зараз чалавек у Беларусі не мае на тэлефоне там 10, як раней, сайтаў, там каналаў, які ён гартаў, там глядзеў то, што яму трэба. Не. Адзін. І можа, адзін на сям'ю. Але яны тым не менш абменьваюцца гэтай інфармацыяй, і ад самых звычайных зняволеных я даведаваўся навіны, якія перадавалі іхнія сваякі там пры спатканнях там ці нават па тэлефоне просто гаварылі, што вот я пачуў тое, тое, а гэта, гэта. Мне гэта перадавалі людзі, якія зусім не маюць адносін да палітыкі. Таму людзі ловяць навіны. І, як правіла, гэта прага злавіць новую інфармацыю, она ўзрастае, калі ў краіне ўзнікае ці палітычны, ці эканамічны крызіс. Людзі шукаюць выйсце з этой сітуацыі. А што нам рабіць, а куды нам кідацца, а хто нам дапаможа, а што мы можам пачуць? Вось гэта як бы адназначна ёсць, і нават па маіх там выступах, інтэрв'ю, якія вось я даю за мяжою, мне таксама ідзе адваротная хваля, відна, што гэта все як бы існуе. Таму мы працуем не дарэмна, мы не працуем самі дзеля сябе, мы не працуем, апазіцыя не працуе для апазіцыі. Это трэба цвёрда разумець. Спадар Алесь, амаль 4 месяцы вы на свабодзе. Згадалі, што даеце інтэрв'ю замежным медыям, вас таксама прымаюць у еўрапейскіх краінах з гонарам. І таксама гэта гонар для нас, для беларусаў, што мы маем такога нобелеўскага лаўрэата. Хацеў вас таксама запытацца адносна вашага стаўлення, тое, што вы пабачылі, ацанілі, як еўрапейскія краіны ставяцца цяпер да рэжыму Лукашэнкі, да сітуацыі ў нашай краіне. Як вы лічыце, ці тое, што яны робяць, гэта правільна, няправільна, з санкцыйным рэжымам, з ціскам на рэжым Лукашэнкі? Магчыма, трэба яшчэ мацней ціснуць, а можа, ісці на перамовы? Ну, тут багата ты пытанняў, Вітаў, задаў, адразу на ўсіх на іх адказаць цяжка, но пакуль што пазіцыя Еўразвяза ясна і зразумела: яны захоўваюць весь той аб'ём санкцый, які быў уведзены супраць рэжыма за удзел у вайне фактычнай, вось, за дапамогу Расіі в этом канфлікце, за масавае парушэнне правоў чалавека ў Беларусі. Вось, і пакуль што пазіцыя такая. Хаця, безумоўна, тут трэба ўлічваць, што, па-першае, гісторыя ідзе наперад, і адныя падзеі змяняюцца другімі, і мы бачым вайну каля сябе ўжо пяты год, якая ідзе каля Беларусі, мы бачым новыя канфлікты, якія разгортваюцца ў свеце, вось гэтую новую вайну в Іране, значыць, і, безумоўна, гэтыя падзеі, яны адсоўваюць нашыя праблемы, скажем так, на задні план. І моя задача зараз пры сустрэчах нагадваць, весь час паўтараць, што у нас сітуацыя не змянілася, на жаль. Мы кожны дзень маем і фіксуем все новыя, новыя, новыя парушэнні правоў чалавека ў Беларусі, і нягледзячы, здавалася б, на там і добрыя навіны, ну, у выніку якіх там я выйшаў на волю, мае сябры выйшлі на волю, але ж мы не забываемся, што толькі па спісах «Весны» 913 чалавек зараз сядзіць палітычных зняволеных у турме. І адбываюцца ўвесь час іншыя парушэнні, якія абмяжоўваюць вось волю, не даюць магчымасці людзям свабодна дыхаць. Вось пра гэта я кажу, і гэта ўспрымаецца з разуменнем, і гэта мы мусім нагадваць весь час. Калі мы хочам, каб пра Беларусь памяталі, каб Беларусь стаяла ў парадку дня еўрапейскіх палітыкаў, міжнародных арганізацый, то мы павінны пра это голасна гаварыць з фактамі на руках. Ну, гэтых фактаў, на жаль, у нас хапае. Спадар Алесь, вы акурат узгадалі добрыя навіны, калі палітвязні выходзяць на волю, і ў адным са сваіх інтэрв'ю вы кажаце пра тое, што гэта працэс нармальны, калі людзей вызваляюць, але з іншага боку вы звяртаеце ўвагу на тое, што трэба ісці на крок наперад для таго, каб увогуле спыніць рэпрэсіі ў Беларусі. На вашу думку, за кошт чаго гэтага можна дасягнуць у цяперашняй сітуацыі? Ну, ведаеце, калі мяне выпусцілі, я быў рады, але адразу з'явілася пачуццё такой віны пэўнай перад тымі, якія сядзяць. Бо як бы это такая, ну, у пэўным сэнсе латарэя, кагосьці выпусцілі, кагосьці не. З нашай калоніі, дзе было там каля 20 палітзняволеных у Падчас маёго выпуску выпусцілі двух чалавек толькі, ну, астатнія, што горшае, там тут незразумела эта вся сітуацыя. Таму, безумоўна, я асабіста вітаю вось гэты працэс вызвалення палітзняволеных, он вельмі важны і для беларускага грамадства, і для гэтых людзей, якія церпяць ні за што фактычна, для іх сем'яў, для іх родных. Это вельмі важна для ўсіх. Это нас всех робіць неяк, ну, стабільней, спакойней, таму што, ну, кепскія навіны, яны прыбіваюць, а хорошыя навіны, яны ўсё ж такі даюць нам нейкую спадзяванне, энергію, вось, аптымізм, і хай сабе вот яно ідзе зараз, адна рука як бы робіць адно, другое другое, но тым не менш все роўна нейкія добрыя навіны, яны вот пайшлі. І я вельмі спадзяюся, што гэты працэс палітзняволеных все ж таки, так як запланавалі амерыканскія дыпламаты, ён будзе і ісці, што будзе выходзіць наступная група, і, можа быць, у бліжэйшыя месяцы выйдуць і ўсе палітзняволеныя, ну, прынамсі тыя, хто зараз сядзіць, бо, ну, працэс жа ж у нас такі: адных выпускае, другіх садзіць, адных выпускае, другіх садзіць. Вось, то, канешне, трэба дабівацца спынення рэпрэсіі, трэба дабівацца спынення этой рэпрэсіўнага механізма. Урэшце, я думаю, гэта все разумеюць. І вот зноў вяртаюся да пытання санкцый, бо выпуск палітзняволеных ідзе за адмену санкцый, прынамсі з амерыканскага боку пашлі адмена санкцый: нас абмянялі на калійныя ўгнаенні, кагосьці на самалёты, ну, трэціх на параходы можа абмяняць. Ну, ідзе такі гандаль, можна сказаць так. Но з другога боку, калі ты гандлюеш з тэрарыстамі і калі ты вядзеш перамовы з тэрарыстамі, то ты ім таксама штосьці даеш узамен за заложнікаў. Вось нашыя палітзняволеныя — это рэальныя палонныя, гэта заложнікі гэтага рэжыма. І іх трэба выцягваць. Вось няхай такім чынам, але гэты працэс ідзе, і дзякуй Богу. Але ён мае ісці толькі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі ці ўсё ж такі Еўропа мае да гэтага далучыцца, як прапануюць некаторыя палітыкі, што ўсё ж такі зразумела, што Лукашэнку перашкаджаюць і баляць больш еўрапейскія, а не амерыканскія санкцыі? Ну, у мяне асабіста было такое заўсёды двайное пачуццё: так, нас вызвалілі, але што па вялікім рахунку змянілася ў краіне? Да нічога. Вось она як была вот такая вся заціснута, і я там неаднойчы чуў ад людзей гэту ўжо ісціну, што вся Беларусь — это одна вялікая турма. Вот мы сидзім маленькай, вось хтосьці сядзіць яшчэ ў меншай там ШИЗО ПКТ, а вот вся Беларусь — это вялікая турма. Вось, то гэта застаецца. І, канешне, не было б гэтых санкцый, то нас бы не выпусцілі. Таму што на сённяшні дзень, а што можа прымусіць Лукашэнку, апроч эканамічных і палітычных санкцый, пачаць вот выпускаць, паціху цыркаць гэтых палітзняволеных? Да нічога. Яны адчуваюць сябе камфортна, яны кантралююць там і бізнес, ягонае кола там мае, жыве вельмі добра, ім это все, так сказать, там павышэнне коштаў, все это іх не датычыць, яны ўжо жывуць там пры камунізме, які яны, так сказать, хацелі пабудаваць. Яны працягваюць пры ім жыць. Вось адзінае, што можа прымусіць іх змяніць эту сітуацыю, это пазіцыя, цвёрдая пазіцыя Еўразвяза менавіта. Таму што, ну, вот вы як бы правильно гаворыце, што это быў асноўны эканамічны партнёр, ну і, безумоўна, палітычны ціск, які аказваюць далей краіны Еўрапейскага звяза, яны вельмі важныя. Таму ёсць пэўнае стамленне, трэба сказаць, у еўрапейскіх палітыкаў. Гэта мы бачылі, дарэчы, не адзін раз. Вось прыходзяць новыя палітыкі: «А мы тут все зробім па-іншаму, мы знойдзем магчымасць там зачапіць это Лукашэнку». Лукашенко уже такіх пяць перажыў на вашым пасадзе, і ён ведае, як з вами гуляць, вось, каб і сваю пазіцыю захаваць, і нічога не аддаць замен. Вось гэта як бы трэба даводзіць. Ну і гэта я таксама спрабую патлумачыць, што рэжым трэба, ну, як бы некая даўгатэрміновая палітыка. Нельга змяніць сітуацыю Беларусі за сёння, і нам таксама не трэба спадзявацца, што мы вот возьмем і зменім яе заўтра. Не, нам яшчэ прыйдзецца папрацаваць. А это яшчэ ўдакладненне: вы кажаце, доўгатэрміновая палітыка, а яна ёсць? Нам яна трэба, і нам трэба дабівацца, каб яна была ў адносінах да Беларусі. І зноў жа ж пра гэта я кажу, што вельмі важна ў нашай сітуацыі: а працягваць ціск на рэжым, на Лукашэнка і на яго асяроддзе, б не рабіць гэты ціск на беларускіх грамадзян, даць магчымасць людзям зноў адчуваць вось гэтую цеплыню, якую даваў на працягу апошніх гадоў Еўрапейскі звяз для беларусаў. Гэта візы, гэта магчымасці ездзіць, это магчымасці кантактаў, яны надзвычай важны для беларускага грамадства, асабліва зараз, Калі мы знаходзімся ў такой цяжкой сітуацыі, і людзі павінны мець вось эту аддушыну і атрымліваць інфармацыю, і абменьвацца там кантактамі, ездзіць да сваякоў і проста ў госці, і вучыцца. Вось все это вельмі важна. Вось. Ну і з другога і трэці пункт вельмі важны — это, канешне, падтрымка актыўных грамадскіх сіл, якая зараз вымушана была за апошнія гады выехаць з Беларусі, бо, ну, сітуацыя такая, што ў Беларусі зараз легальна і галосна нічога немагчыма рабіць. Калі згадваць папярэднія спробы дамовіцца з Лукашэнкам, падаецца, што калі раней выпускалі палітзняволеных, гэта 2008 год, альбо калі таксама вас вызвалялі раней, усё ж такі сам узурпатар рабіў нейкі крок наперад, і тады заходні свет рабіў пэўную саступку. Цяпер, прынамсі, такое робіцца ўражанне, што рэжым чакае вось ад Еўрапейскага звязу, ад Злучаных Штатаў, што Вашынгтон, Бруссель зробіць нейкія крокі, і толькі тады ён, скажем так, палепшыць жыццё альбо зробіць жыццё трошкі больш выносным для сваіх жа грамадзянаў. Ну, цяжка тут як бы меркаваць, што яны трымаюць там вельмі моцную пазіцыю. Паглядзіце Расію побач, там палітвязні все пераважна сядзяць. У іх там выпусцілі пару десяткаў чалавек, на этом вся як бы все размовы пуцінскага рэжыма там і з Еўразвязамі, з Амерыкай на этом скончыліся. У нас тут як бы трошкі зараз з'явіўся свой трек. Вось, і ну, гэта вельмі добра, таму што ёсць магчымасць прынамсі спадзявацца, што палітвязні Беларусі выйдуць, можа быць, амерыканскім дыпламатам удасца дабіцца змягчэння гэтых рэпрэсій, паглядзім. Но з другого боку, не трэба спадзявацца, што гэта дакладна будзе, таму што неаднойчы Лукашенко ўжо падманаваў, гэта ёсць неад'емная рыса ягонай палітыкі трымацца пры ўладзе любым чынам. Калі зноў ён адчуе хоць нейкую, хоць маленькую небяспеку для сваёй улады, гэты ціск рэпрэсій узмоцніцца, ён павялічыцца, у меня няма ніякага сумневу. Ёсць яшчэ аргумент, калі казаць таксама пра Расею, што заходнія эканамічныя санкцыі заганяюць нашу краіну ў яшчэ большую залежнасць ад імперскай Масквы. Вядома, што чым больш залежнасці ад Расеі, тым менш таксама правоў чалавека ў Беларусі. Так было ў нашай гісторыі не раз. І ў гэтым кантэксце ці гэты аргумент мае рацыю, на вашу думку, што, можа, ўсё ж дзеля будучыні краіны, дзеля лепшай сітуацыі з нашай незалежнасцю варта тут пайсці на нейкія саступкі? Ну, так яно не атрымліваецца, на жаль, таму што ў адносінах з Расіяй у Лукашенко свая палітыка. І абсалютна ніхто зараз на яе не ўплывае, і амерыканцы ў тым ліку таксама. Вот, нават вызваленнямі палітзняволеных гэта іншы трек, але што датычыцца дамоўленасцяў Лукашенко з Расіяй, яны выконваюцца. І стан на сённяшні дзень незалежнасці нашай, ён такі бядотны. Вось, мы фактычна з'яўляемся паўкаланіяльнай краінай на сённяшні дзень, не маючы ні сваёй асобнай там вайсковай палітыкі, ні сваёй эканамічнай палітыкі, моцна залежачы ідэалагічна ад Расеі. Вось мы бачым, што зараз робіцца паступова ідзе вось гэта русіфікацыя, прычым не паступова, а вельмі актыўна ідзе апошнімі часамі. Вось, і гэтыя працэсы Лукашенко ўхваляе. Ён фактычна за вот эту танную нафту, танная нафта бывае толькі, як кажуць, як той бясплатны сыр у мышалоўцы, вось такая ж танная нафта. Ён прадае беларускую душу. І гэта, ну, вялізная пагроза для нашай будучыні, для будучыні ўсяго беларускага народу. Калі казаць пра пагрозу, вас намінавалі, узнагароду, скажем так, завочна ўручылі нобелеўскую ў 22 годзе, калі распачалася паўнамасштабная агрэсія Расеі супраць Украіны. І вось ужо мінула 4 гады, і эксперты спрачаюцца, ці Беларусь можа таксама яшчэ мацней увязнуць у гэтай вайне, непасрэдна далучыцца. Ці вы, назіраючы за тым, што адбываецца, бачыце такую пагрозу? Сітуацыя была вельмі небяспечная ў 22 годзе, калі пачалася вайна, і тады, седзячы ў СІЗА, там это былі самыя такія не жахлівыя першыя месяцы, калі было ўвогуле незразумела, як пойдзе гэты ваенны канфлікт ва Ўкраіне. Таму што было зразумела Пуціна падмяць Украіну, зрабіць а-ля Беларусь вось такой другой, вось зрабіць яе фактычна яшчэ адной каланіяльнай фактычна краінай. Вось, і гэта была як бы імперскія амбіцыі Пуціна, яны наткнуліся на вельмі жорсткі і упарты супраціў украінскага народа. Это не, безумоўна, не толькі там украінскія эліты ваююць, як бы простыя людзі, вось, за незалежнасць Украіны. І гэтыя планы, яны як бы паўсталі пад пытаннем. Мне падаецца, што ў цяперашні час беларускія ўлады разумеюць, ну, пэўна, авантурнасць вось гэтай рэчы, але проста так з яе адысці не могуць, таму што ёсць і дамовы, ёсць і палітычныя абяцанні, ёсць, урэшце рэшт, той абавязак, які Лукашэнка даў у 20-м годзе, вось калі ён застаўся ля ўлады. Ну, мы ж разумеем, што не было б тады падтрымкі Пуціна, то гісторыя Беларусі зусім пайшла бы па іншым накірунку. І ён вымушаны зараз это плаціць вось незалежнасцю Беларусі. Ну, дзякуй Богу, не ўсё ж такі не перасякаючы гэтай апошняй лініі, вось не ўцягнуўшы нашу вайну ў канфлікт па поўнай праграме. Таму я думаю, што, ну, пагроза ёсць, але на сённяшні дзень яна меншая, чым яна была там 2022 годзе. Калі мы кажам пра пагрозы, таксама варта ўзгадаць ядравую зброю на тэрыторыі Беларусі і арэшнік. Тое, што некаторыя эксперты называюць прывідам, бо сцвярджаецца пра адсутнасць доказаў на тое, што сапраўды на тэрыторыі Беларусі гэта размешчана. Як вам гэтая сітуацыя бачыцца? Ну, мне бачыцца, што Беларусь становится все больш такой лялькай, там, разменнай картай там, у руках Пуціна. Тут можна параўнаць это таксама і з гэтымі гібриднымі атакамі, і з этой некантралюемай міграцыяй. Я таксама думаю, што гэта все распрацоўвалася там расійскім ФСБ, а выконвалася ўжо на тэрыторыі Беларусі там рукамі беларускіх спецслужбаў ці нават і не толькі імі. Вось это все агульная палітыка Расіі разбалансаваць вось стабільную сітуацыю ля межаў Еўросаюза, стварыць ее непэўнай, а размяшчэнне ядзернай зброі нам увогуле накрывае всю Европу. І калі там я размаўляю з палітыкамі і кажу, што а вы ведаеце, што она там даляціць да самага крайняга кутка Нарвегіі, гэта ракета, а адразу пачынаюць разумець, што так, это як бы становіцца праблема беларускага рэжыма, становіцца праблемай ўсёй Еўропы. Вось. І гэта сапраўды напружвае весь еўрапейскі кантынент. Вось. Ну, зразумела, што Беларусь тут не першая скрыпка вот в этой агульнай гульні, якую вядзе зараз рэжым Пуціна. Калі вяртацца да пачатку нашай размовы і сваякоў вязняў, мы ведаем, што ёсць такая інфармацыя. Многія людзі, родзічы баяцца паведамляць, што іхны сваяк знаходзіцца ў турме з палітычных матываў. Думаюць, што гэтым зробяць яшчэ горш. Што б вы маглі параіць у гэтай сітуацыі? Не хаваць ні ў якім выпадку гэтую інфармацыю, ні ў якім выпадку. Это я ў гэтым перакананы, займаючыся дапамогай, адсочваннем лёсаў палітвязняў на працягу 30 гадоў, а ў гэтым месяцы, дарэчы, праваабарончаму цэнтру «Вясна» 30 гадоў, вот, і мы уваходзім у такі юбілей, вось весь час як бы змагаючыся за правы чалавека, ўрэшце амаль усе апынуліся за межамі Беларусі, нашае змаганне працягваецца, то, вяртаючыся да тых людзей, якія апынуліся вось у турме, ні ў якім выпадку не хаваць эту інфармацыю. Бо, здавалася, ты можаш яму нечым пашкодзіць, там людзі баяцца, што можа я там, мы штосьці скажам, а яму там горш будзе. Ему не будзе горш, калі пра яго ведаюць. Это железное правило. Это железное правило, якого трымаюцца нават зэкі звычайныя, не палітзняволеныя. Калі чалавек трапляе ў ШИЗО, першае, што он робіць, тут он заходзіць і крычыць там: «Я такі-то з такога-то отряда», каб людзі ведалі, што он там ёсць, каб он нікуды не знік, каб яго не засунулі кудысьці туды, што потым мы адтуль яго не дастанем. Вот не трэба ствараць такіх патэнцыйных нават шансаў, не даваць такіх шансаў для беларускіх гэтых карных органаў. Чым больш празрыстая сітуацыя, тым горш ім маніпуляваць палітычнымі зняволенымі. Разам з тым Улась Лабковіч, ваш калега з праваабарончага цэнтру «Вясна», некалькі разоў падкрэсліваў у інтэрв'ю, што згадкі пра палітвязняў у медыях могуць ім нашкодзіць, прывесці да дадатковых здзекаў, але ў такой сітуацыі, якая, скажем так, у двукоссях зброя застаецца ў беларускага грамадства, акрамя інфармацыі? Ну, ведаеце, у канкрэтных выпадках людзей могуць караць. Так, я памятаю свой першы тэрмін, калі да мяне падыходзілі таксама: «А што это ваша жонка там пра вас сказала? Позвоните ёй, скажите, каб яна больш не гаварыла». Ну, я адгаворыўся, кажу: «Вось у вас телефон, звоніце ёй самі там, я як бы званіць ёй не буду, бо я гэта не чуў, не ведаю, што вы тут мне гаварыце». Могуць караць, так, рэальна. Але гэтыя кары непараўнальныя з тымі больш сур'ёзнымі наступствамі, якія могуць наступіць, калі улады рэальна будуць распараджацца жыццямі людзей, пра якіх ніхто не будзе ведаць. Это вельмі страшная сітуацыя. Нам не трэба яе дапускаць ні ў якім выпадку. Рэпрэсіі закранаюць абсалютна розныя сферы грамадства, сферы дзейнасці і парушаюць розныя правы людзей, у тым ліку рэлігійныя. Вось стала вядома, што на Берасцейшчыне зліквідавалі ўсе грэка-каталіцкія парафіі. Вярхоўны суд адхіліў скаргу вернікаў на пастанову аблвыканкаму пазбавіць супольнасць у Берасці рэгістрацыі як рэлігійнай арганізацыі. Раней мясцовыя ўлады ліквідавалі уніяцкую парафію святых Кірылы і Мятода ў Баранавічах. Сітуацыя падобная, як і ў Берасці, у абодвух выпадках прычыны невядомыя. У адной з пастановаў вернікі заўважылі фармулёўку аб, цытата, «пагрозе нацыянальным інтарэсам». А вось грэка-каталіцкая парафія ў Івацэвічах летась не прайшла перарэгістрацыю. Цяпер грэка-каталікі рэгіёну не маюць права збірацца на набажэнствы ў сваіх святынях. Адметна, што гэта адбылося пры новым апостальскім нунцыі ў Беларусі Іньяцыё Чэфаліі, які сам з'яўляецца грэка-каталіком. Спадар Алесь, тут, на жаль, такі сумны сімвалізм, бо акурат у Берасці унію падпісалі ў Вялікім Княстве Літоўскім. Але што гэта за такая дэманстрацыя свету? Бо рэпрэсіі супраць хрысціянаў такія структурныя, ну, гэта ж будзе ў розных справаздачах, гэта ўсе пабачаць, навошта гэта рабіць? Зачыстка працягваецца. Лукашэнка сказаў, што я зачышчу Беларусь, вось ён працягвае зачыстку, калі ён бачыць хаця б нейкія малыя моманты, вось я і казаў пра гэта, магчыма, патэнцыйна супраціву ці незадавальненне ўлады. Гэта зараз проста знішчаецца і вось ставіцца ўмовы немагчымасці існавання ў Беларусі. Я згадаў бы тут таксама незразумелы арышт ксяндза Анатоля Парахневіча вось на Міншчыне. Вось улады ўспрымаюць католікаў і грэка-католікаў асабліва як, ну, ненадзейны элемент, вось, ну і такім чынам проста пазбаўляюць іх легальнай магчымасці маліцца, вось, і, безумоўна, гэта парушэнне, зноў парушэнне вось гэта абсягу правоў чалавека ў Беларусі, вось, і ну, як бы ставіць яшчэ раз пытанне пра тое, што дамаўляцца з гэтым рэжымам пра штосьці, ну, вельмі складана. Гэта пры тым, што апостальская сталіца Ватыкан працягвае руку рэжыму Лукашэнкі, не застаецца закрытай для нейкіх размоваў. Прыязджаюць спецпасланнікі папы ў Беларусь, і тут такія нумары выкідвае рэжым. Ну, мы ж бачым, што робіцца і з чырвоным касцёлам Менску, які дасюль не запрацаваў, вось, таму што вот асабіста, мабыць, не спадабалася там Лукашэнку вось та грамада верніка, якая збіралася ў чырвоным касцёле яшчэ ў 20-м годзе. Вось. Гэта помста, як яны называюць, значит, нетрадыцыйным рэлігіям, вось, хаця сапраўды уніяты маюць у нас вельмі глыбокую гісторыю ў Беларусі, там больш за 500 гадоў ужо. Спадар Алесь, напрыканцы нашай размовы хацелася б ўсё ж такі пачуць словы аптымізму, таму што без таго, каб бачыць, да чаго мы ідзем, ісці наперад немагчыма. Мы бачым, што беларусы спадзяваліся пасля 20 хуткіх перамен да лепшага, а так не адбылося. Што б вы параілі цяпер беларусам, каб захаваць сябе? Чакаем, набіраемся сіл, чакаем наступнай хвалі актыўнасці і магчымасцяў, бо яна, безумоўна, прыйдзе, вось так, як было ў 20-м годзе, яно паўторыцца, толькі нам трэба ўлічыць сапраўды негатыўны вопыт, вось все, што ў нас было лепшага, ўзяць з сабой і дабіцца якасных пераменаў у Беларусі. Як яны адбудуцца, калі яны адбудуцца, гэта ніхто не ведае, таму трэба набірацца сілы, працаваць, працаваць.